Толькі нядаўна я паглядзеў на парадак Мішэля Франка. Мабыць, мексіканскі рэжысёр здымаў аб магчымай будучыні, але відавочна, што атрымалася пра сённяшнюю рэальнасць. Але новы парадак нагадаў мне зусім іншы фільм, старую чорна-белую карціну «Без надзей». Вы ж ведаеце, з якой павагай я стаўлюся да кінематаграфічнай даўніны. Вось сёння пра гэты фільм і пагаворым. Стой! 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 Назад! Не с места! Не с места! Стой! Они мертвые! Мертвые! Фільм у 1965 годзе паставіў малады венгерскі рэжысёр Міклаш Янча паводле сцэнарыя свайго сябра Нью Хернадзі. Сяброўства ў жыцці на здымачнай пляцоўцы перарасло ў моцны творчы тандэм даўжынёй амаль паўстагоддзя. І гэтаму можна толькі па-добраму пазайздросціць. Разам яны знялі нейкую неймаверную колькасць кінакарцін, заснаваных як на венгерскай гісторыі да фальклоры, напрыклад, фільм «Чырвоны псалом», так і на сусветнай класіцы «Электра, каханне мае». Фільм «Без надзей» збольшага заснаваны на гістарычных падзеях. У 1848-49 годах у Венгрыі адбылася рэвалюцыя. Яна была часткай таго дэмакратычнага ўздыму, які ў першай палове 19-га стагоддзя ахапіў амаль усю Еўропу. Звыклы светапарадак трышоў па швах, але старыя манархі спрабавалі захавацца і нярэдка прыходзілі адна адной на дапамогу. Венгерская рэвалюцыя была вельмі паспяховай і цалкам магла перамагчы, калі б у падзеі не вырашыла ўмяшацца Расійская імперыя, якая ў росце нацыянальнай самасвядомасці венграў пабачыла пагрозу свайму існаванню. У выніку венграў чакала параза ад аўстрыйскіх да расійскіх войскаў. У фільме распавядаецца аб невялікім і як бы нязначным эпізодзе. Аўстрыйскае камандаванне, спрабуючы адшукаць атрад паўстанцаў і іх палявога камандзіра, змяшчае мужчынскае насельніцтва акругі ў закрыты форт, які аддалена нагадвае концлагер. І там, выкарыстоўваючы розныя формы ціску і гвалту, ажыццяўляе над імі сваю расправу. Цікава, што экзекутары ўвесь час змяняюцца праз кожныя 10 хвілін экраннага часу. Не паспяваеш прызвычаіцца да аднаго ката, як з'яўляецца іншы. І мы, як гледачы, сочым за гэтым відавочна няроўным супрацьстаяннем нейкага безназоўнага абезлічанага зла з аднаго боку і зямнымі недарэкамі з другога. Фільм па-венгерску так і называўся «Бедныя хлопцы, бедныя парні». Гэта ў савецкім пракаце, і ён атрымаў назву «Без надзей». Вам не знакома эта верёвка? Да. Нет. Возьмите-ка ее. Ну? Вам не страшно? Нет. Если уж взяли в руки, так повесьте ее себе на шею. Я ее людей убивали. Вам не страшно? Нет. А это не вы убивали? Нет, нет. Я людей не убиваю. Я человек ловкий, но людей не убиваю. Тогда, конечно, вам не страшно. Нет. Оставьте ее у себя на шее и завяжите бантом. Могу и завязать. Готово? Готово. Хорошо. Любимое место деяния у сюжетах Янча и Хернадзі – степ, по-венгерску «пусто». Менавіта степ стварае ў гэтым фільме атмасферу кавкіянскага стомленага сну, які ніколі не скончыцца. Вось што сам Янча гаворыць пра гэта. І ў нас была задумка выкарыстаць венгерскую раўніну для нейкага дзіўнага сюжэту. Сюжэту жудаснага, бо ўсё адбываецца ў замкнутай прасторы з людзьмі-вязнямі. Яны зняволеныя ў самым сэрцы такой раўніны. Раўніна увасабляе ў сабе свабоду. І шлях ваш па ёй можа быць бясконцым, наколькі хопіць позірку. Але гэта ілюзія. У фільме ёсць такая сцэна, калі адзін з вязняў ідзе па бязмежнай раўніне, а яму страляюць у спіну. Таму што там, дзе ёсць гвалт, няма месца свабодзе нават на такой бязмежнай прасторы. Фільм «Без надзей» стаў першым фільмам Міклаша Янча, які атрымаў міжнароднае прызнанне. У 1966 годзе ён трапіў у праграму Каннскага кінафестывалю. Але за 10 год да гэтага у Венгрыі адбылася рэвалюцыя 1956 года. Ох уж гэтыя няўрымслівыя венгры.
На гэты раз яна была падаўлена савецкімі войскамі. І фільм успрымаўся як такая сабе алегорыя на ўзмацненне жорсткасці, якая непазбежна пачалася пасля падаўлення гэтага антыкамуністычнага паўстання. Таму Янча нават прыйшлося публічна заяўляць, што фільм не мае ніякага дачынення да нядаўніх падзей у краіне, а здымачная група мела на ўвазе толькі гістарычную падаплёку. Таму адкрыта казаць аб прыніжэнні і безабароннасці было практычна немагчыма. Без надзей гаворыць аб гэтым іншы сказальна. Калі мы зрабілі гэты фільм у 1965-м, кожны разумеў, што фільм гэта не проста гістарычнае кіно, якое апавядае пра гісторыю Венгрыі ў старадаўнія часы, але фільм пры гэтым і аб падзеях 1956 года. Працуючы менавіта над гэтым фільмам, Янчы і Хернадзе адшукалі сваю тэму, якую можна акрэсліць літаральна двумя словамі – каты і ахвяр, палачы і жертвы. І ў гэтую схему укладваюцца амаль усе іх фільмы, любога дзесяцігоддзя і на любым матэрыяле. Такім чынам, «Безнадзей» стаў такім своеасаблівым падмуркам для далейшай творчасці гэтага тандэму. З гэтага фільму пачынае выкрысталізоўвацца і фірменны стыль Янчы. Вельмі доўгія магічныя планы даўжынёю 15-20 хвілін, маніакальнае кружэнне кінакамеры, адкрытая і пастаянна зменлівая прастора, у якой здзяйсняюць свой міфапаэтычны балет персанажы. Напэўна, сваёй вышыні гэты стыль дасягне ў «Чырвоным псаломе», дзе гістарычныя падзеі, расказаныя гэтай метафарычнай кінамовай, набываюць сімвалічнае і універсальнае значэнне. Гэты фільм у 1972 годзе атрымаў «Залатую пальмавую галіну». Узнагароды, канешне, узнагародамі, але галоўнае, што атрымалася ў гэтага тандэму на доўгім шляху даўжынёю ў 36 фільмаў, так гэта адрэфлексіраваць гісторыю Венгрыі, якой бы яна не была супярэчлівай, а з ёй і гісторыю ўсёй усходняй Еўропы. Неверагодная раскоша для краіны, якая знаходзілася ў соцлагеры, не праўда ли? І наогул, калі сёння глядзіш фільмы таго перыяду, я не толькі выключна пра Янча, а, напрыклад, сюрреалістычныя фільмы паляка Войцека Хаса ці гістарычныя драмы чэха Францішка Ўлашыла, здзіўляешся, якімі вынаходлівымі, свабоднымі, дзёрзкімі, звышпрафесійнымі былі фільмы многіх і многіх усходнееўрапейскіх кінематаграфістаў, не гледзячы на цэнзуру, забароны і іншыя забабоны. Вось менавіта гэтаму накірунку я і збіраюся прысвяціць гэтыя выпускі. А ў наступны раз мы з вамі пагаворым пра югаслаўскі кінематограф. З вамі быў Ягор. До встречи.